Добрый день, гэта Радыё Свабода, Олег Груздзіловіч. Я веду рэпартаж з Курапат. Тут трэці дзень вядуцца працы па ўсталяванні мемарыяльнага помніку, знаку, па праекце, які выйграў у конкурсе, абвешчаным Міністэрствам культуры. Вось в гэтым месцы на Галгофе, крыху далей, вот справа ад каменя, будзе ўсталяваны помнік, мемарыяльны знак ахвярам, якія захаваны тут у Курапатах. І грамадскасць вось гэтыя 3 дні пільнуе за тым, што тут адбываецца. Нагадаю, у панядзелак з раніцы прыйшло паведамленне, што тут знаходзіцца тэхніка. Актывісты, якія абараняюць Курапаты, Павла Севярынец, іншыя актывісты прыйшлі сюды, паглядзелі, паднялі трывогу, і пасля гэтага тут з'явіліся журналісты, і ўсім стала вядома, што пачаліся гэтыя працы, якія раней фактычна свадзіліся толькі да нейкіх геалагічных вымярэнняў. І вось зараз ужо выкапаны катлаван. Ён мусіць быць, як сказалі нам, дзе-то глыбінёй 2 метры. Сёння было невялікае здарэнне. Тут вось это адна з сценак абвалілася, прысыпала рабочых, якія тут былі, но все абышлося добра для іх. Зараз зямля адкопваецца ад этого катлавану, каб не прысыпаліся зноў, не абвальваліся сцены. Ведуцца такія працы. Менавіта тут учора з раніцы працавалі і знайшлі гільзы часоў савецка-польскай вайны 20-х гадоў і некалькі гільзаў ад наганаў, то меркавана якраз з тых стрэлаў, якімі забівалі расстраляных тут у Курапатах. Ну, это все зараз адбываецца пад кантролем археолагаў і грамадскасці. Вот перада мной Ганна Шапуцька, кіраўнік ініцыятывы в абарону Курапатаў, якая вот з чэрвеня пікетуе рэстарацыю «Поедем тут каля Курапатаў». Ганна, раскажыце, калі ласка, што тут адбываецца, чым вы займаецеся, у чым ваша місія? Ну, я тут назіраю за тым, як адбываюцца раскопы. Фактычна тут мы за доўгі час, першыню, асабліва на Галгофе, ніколі не адбывалася гэтага. Сёння мы назіраем, як працуюць археолагі і як яны ладзяць гэтыя раскопы. То бок фактычна гэта будзе зараз робіцца такі шурф памерам 3×3, і глыбінёй ён будзе 2 метры, як яны сказалі. Хоць Алесь Шахоўскі раіў ім зрабіць 2,50, але ж яны настойваюць, што 2 метры, што гэтага дастаткова для таго, каб выявіць, то бок ці ёсць там парэшткі, ці няма там парэшткаў. На вашых вачах нічого не даставалі, ніякі костак? Пакуль што нічога не даставалі. Магчыма, тут сапраўды, можа, вы бачыце, там яма западзіна там крыху боку, ідзе і з таго боку. Магчыма, тут сапраўды нейкі будзе такое месца, дзе сапраўды і не будзе ні гэтых парэшткаў. Будзем назіраць. Зараз яны падышлі да такой крытычнай такой рысы, то бок это 1,50 м, ніжэй могуць быць парэшткі. То зараз такі самы час, калі працуе археолог, ён ўжо працуе хвілін 15. Это Олесь Максимович? Да, Олесь Максимович, то бок ён слой за слоем уже таким, бачым, савочкам, то бок не рыдлёўкамі ўжо расчышчае і глядзіць, то бок як. А дзяржаўнага археолага няма? Так это Академія навук? Это Академія навук, но ён прысланы Академія навук, ці ён добраахвотніка актывіст? Не, это даслана Академія навук, это афіцыйна, то бок это дзяржаўныя, это працы. То есть тое, з чаго дамагаліся актывісты у панядзелак, што все працы мусяць весціся пад наглядам археолагаў, бо ў панядзелак іх не было. Вось яны з'явіліся, і все тут вядзецца паводле закону. Так, зараз все адбываецца паводле заканадаўства. Наракання у вас няма на тое, як тут адбываецца праца? Не, шчыра кажучы, ніякіх нараканняў няма, але ж, канешне, вельмі жахліва, што адбыўся гэты абвал на нашых вачах, бо это сапраўды пагроза таму, што ён можа адбыцца далей з гэтага боку, то бок, і можа адбыцца і правей, бліжэй да крыжоў, і тады незразумела, што тут будзе, то бок, якая тут яміна атрымаецца. А што вам вядома далей, вот што тут мусіць зрабіць? Далей, шчыра кажучы, ведаю, это трэба да яго пытанне да археолага, таму што яны капалі зараз рыдлёўкамі ўвесь гэта, то бок археолагі глядзелі і далей дазвалялі ім капаць рыдлёўкамі углыб. А зараз такі слой, што шчыра кажучы, не ведаю. Да, магчыма, ён будзе ўжо далей сам. Олесь. Олесь, добрый день, это Радио Свобода. 2 слова, может, скажете? Ну, что вы робите, и коли это закончится праца? Зараз праводзіць, я зачышаю ўзровень, на які мы зараз выйшлі, каб паглядзець, ці няма нейкіх аб'ектаў,
Увогуле на характер грунта паглядзець. Як вы самі можете бачыць, што тут ідзе, ну, Жовтий пясочок, так? Так, это хутчэй за ўсё геалогія, але мы яе як бы па методыцы павінны ўсё роўна вывучаць, каб пасля на аснове гэтага рабіць нейкія пэўныя высновы. Ось прабачце, зараз я. Дякую вам великий, Александр. Это Александр Максимович с Академии наук. До 2 метров вы будете сами працаваць один? Не, прыедзе зараз яшчэ калега, але так, будзем распрацоўваць. Да, конечно. Не, хлопцы будуць капаць, але ж пад нашым надзорам, конечно. У нас увогуле ў краіне любыя земляныя працы, яны павінны праводзіцца пад наглядам археалагічным, таму як бы тут няма нават ніякіх варыянтаў. У нас только пытанне, а что далей? Вось выкопали ямы, ну а что далей? Бетоном зальете ці что? Ой, ну это, напэўна, пытанне не да мяне, таму што як бы мы выконваем толькі працы Будовники археалагічныя. ничего не кажут. Да, таму. Да, хутчэй за ўсё вам. Таму што мы, як інстытут гісторыі, як археолагі, мы выконваем толькі свае працы. То бок это нагляд і правядзенне такіх метадычных работ, каб ўсё гэта задакументаваць і каб все это пайшло ў справаздачу навуковую. Пакуль у вас есть нейкія заўвагі да будаўнікоў ці няма? В прынцыпе, не, все добра, хлопцы неблага працуюць, акуратна, як бы усе прапановы, там, заўвагі, яны намагаюцца выконваць, таму як бы няма ніякіх пытанняў да іх. Добре, Александр, дякую вам великий. Александр Максимович, археолог з Академії наук, які вось дасланы сюди, каб наглядаць за працамі, і ён актыўна ў іх удзельнічае. Ну зараз сапраўды мы паспрабуем прайсці да будаўнікоў, можа нам што скажуць пра лёс этого помніку, этой будоўлі. Можа вы нам скажете, добрый день, Радио Свобода, Олег Груздилович. Ну, 2 слова, что тут будет далее? Будет памятник. Сейчас готовим под фундамент. Будет устанавливаться дальше памятник по проекту, который там победил, разработал. Мы особо много не знаем. Мы просто А який фундамент? Это некие бетонные конструкции? Да, будет из щебня подушка, потом будут железобетонные конструкции, специально изготовленные для крепежа этого самого уже памятника. Ну и будет засыпаться все и делаться стяжка армированная. И дальше уже устанавливаться. Да, и будет уже устанавливаться памятник. А потом тут еще вокруг, видать, доброго паркирования. Будут благоустройства из дорожек, чтобы можно было обходить, подходить и как бы, ну, отдавать дань там памяти или чего. Вы ведаете, а что с этой дорогой, брукованкой? Вы знаете, нет, не ваше? нет. Мы от скульптурного комбината работаем, наша организация, поэтому как бы нас такие все тонкости не посвящают. Как называется ваша организация? Интергранит сервис. Интергранит сервис. А як вас зовут, можно? Сергей меня зовут. Сергей, добре, дякую вам велике. І коли терміни вашої праці, коли ви мусите закончить? Поставили до конца октября, чтобы мы подготовили полностью фундамент. И в ноябре планируется выставлять памятники, я так думаю. Тут будуть восінські дяди проходять якраз у кінці кастричника, видать, вы к этому дате и мусите закончить. Да, нам поставили задачу, чтобы к концу октября все было, фундамент был полностью готов для дальнейшей установки. А вы майстер? Нет, я руководитель предприятия, как бы, ну, присутствую здесь постоянно, потому что, ну, все-таки дело... С вчерашнего дня, так? С понедельника. С понедельника. Да. Ну, Так здесь... это при вас нашли гильзы тут? Да, вчера. А сколько гильзов было? Ну, я видел штук 5-6, наверное. От винтовки, от маузера, от трехлинейки и пару гильз от нагана. Ну, это то, что я видел. Як ви міркуєте, що це за... Про що свідчать ці гільзи? Ну, наверняка здесь что-то происходило. Стрелы? Ну, я думаю, да. Археологи, наверное, лучше это пояснят, потому что, как бы, я, извините, не специалист. Так, Сергій, добре. Дякую вам велике, поспіху в вашій праці. Добре. Ну, ось ми тільки що розмовляли з Сергієм, керівником організації, яка займається цими працями. Ось у них тут маленький зараз перепинок, будівники відпочивають. Вони якраз викопали цей котлован, а у їм підтягує працювати Олесь Максимович, археолог з Академії наук Білорусі, який досланий сюди, каб сачити, пільнувати за тим, що тут відбувається, і удзельничати у цих працях як науковець. Ми зараз поглядзім на эту гару. Вось мы бачым, што другі уезд у яе адбываецца адтуль якраз ад рэстарацыі паедзем. І наколькі я ведаю, ад Алеся Чахольскага, прадстаўніка дырэкцыі народнага мемарыялу,
то вот эта дорога, брукаванка, якую ўжо пачалі будаваць ад кальцавой, яна пойдзе і туды ўніз да рэстарацыі. Ну што, можа, мы тады зараз пойдзем, паглядзім, што ж адбываецца там унізе, каля крыжа пакутаў, каля месца, дзе пачыналася калісьці абарона курапатаў, дзе былі намёты ў 2000-х годах. Актывісты тут пільнуюць таксама за сітуацыяй. З панядзелка яны тут працуюць разам з будаўнікамі. Унізе нават удзельнічалі учора ў раскопах, рыдлёкамі, выкапвалі траншею. Ну а сёння вось такая іх назіральная місія. Побач са мной вось тут аказаўся журналіст вядомы, наш калега з Радыё Свабода, палітык, грамадскі дзеяч Сергей Навумчык і актывіст, абаронца курапатаў цяперашні Дзяніс Урбанович. Дзяніс ідзе туды, каб пільнаваць за тымі працамі, а Сергеем мы вось зараз абмяркуем такую тэму. Вось мы праходзім побач з лавай Клінтана, усталяваны тут у гонар прыезду ў 1995 годзе у Беларусі наведвання курапату прэзідэнта США Біла Клінтана. Так вось мне цікава дагэтуль, я не ведаю адказу на пытанне. Прыезд Клінтана, ён быў звязаны ўсё-такі з ініцыятывай саміх амерыканцаў, ці это беларускі бок, Шушкевіч запрасіў сюды яго, бо потым з гэтымі падзеямі шмат што звязана ў Беларусі якраз. Ну вот што вы ведаеце, Сергей, пра прыезд Біла Клінтана? Ну, была дамоўленасць яшчэ, наколькі я памятаю, пачалася гэтая дамоўленасць 92-го года пра тое, што амерыканскі прэзідэнт прыедзе ў Беларусі. Гэта было адказам, у пэўным сэнсе гэта было адказам на вывад з Беларусі ядзернай зброі, на добраахвотны вывод з Беларусі ядзернай зброі. Тады, нагадаю, Верховны Савет, мы все проголосовали за вывод ядерной зброі з Беларусі. Это быў такі жест добрай волі. Ну, можна было б зараз разважаць, ці спраўдзіліся нашы спадзяванні, ці выкананы Будапешскі мемарандум, ну, але гэта ўжо іншая тэма. Але вот тады з 92-го года, як я памятаю, у 93-м уже даволі актыўна пачалася падрыхтоўка да гэтага візіту. І так Клінтон сюды прыязджаў у Курапаты, гэта адбылося 15 студзеня 94-го года. Ён тады разам тут сустракаўся з Зеленым Пазняком, была яшчэ адна сустрэча з Пазняком і з дэпутатамі апазіцыі, пра што часта не прыгадваюць, але это было ў доме прыёмаў урадавым, але вось там не было ніякіх карэспандэнтаў, ніякіх кінакамер, але вось тут здымалі. Праўда, па беларускім тэлебачанні гэтага ў рэпартажы не паказалі. Клінтон прыйшоў, тут былі прадстаўнікі грамадскасці, лідары Народнага фронта, былі вучні, ён запаліў свечку і была ўсталявана вось гэта лава беларускаму народу ад амерыканскага народа дзеля памяці. Потым, як мы ведаем, яна была вандаламі знішчаная і потым адноўленая. Так то все ж таки, гэта была ініцыятыва беларускага больш боку, ці... Я думаю, што это была сумесная ініцыятыва, безумоўна. Такія рэчы, як правіла, сумесна робяцца. А якія наступствы меў гэты візіт для Беларусі? Хутка быў зняты з пасады Станіслав Шушкевіч. Гэта неяк звязана з візітам Клінтона? Это наўпрост ніяк не звязана з візітам Клінтона, хаця ў той дзень адбыліся таксама некаторыя падзеі, якія на гэта паўплывалі. Я маю на ўвазе арышт і дэпартацыя, вываз, дакладней, у Літву былых лідараў кампартыі Літвы Буракавічуса і Ярмалаючуса. Они тут хаваліся ў Беларусі, да? Ну, яны хаваліся ў Беларусі. Што дало падставу Лукашэнкі паставіць пытанне пра адстаўку старшыні КДБ і міністра ўнутраных спраў і пра Шушкевіча. Але, Олег, ведаеш, што я, можа быць, хацеў бы не столькі тут сказаць пра Клінтона, не ён тут галоўная вогуле персона для нас. А вось вернемся ў Курапату, пра ўражанне ад Курапату. Я тут за многія гады упершыню, ну я ў 20 з нечым гадоў не быў у Беларусі, прыязджаў вельмі на кароткі час, адразу ездзіў у Віцебск. Зараз вот просто, ну я не мог, конечно, сюды не прыехаць. Калі прыязджаеш па трасе вздоўж вось гэтага леса, у мяне просто вот, ну, дрыжыкі па скуры пайшлі. Калі я пабачыў, як паміж гэтых соснаў вырастаюць гэтыя крыжы. Гэта
нейкае такое інфернальнае адчуванне. Гэта можа быць это не натуральна, бо натуральна тут быў бы лес, а не крыжы. Зрэшты, беларускія могілкі таксама часам абрастаюць лесам. І гэта жудаснае такое ўражанне, як жудасна тое, што тут адбывалася тады у 30-х, 40-х, пачатку 40-х гадоў, до 41-го года тут ішлі расстрэлы НКВД. Я не ведаю, які будзе зроблены дзяржавы мемарыял, але вось это моя прыватная думка. Мне так падаецца, што, конечно, вот сам па сабе гэты мемарыял, які называецца народным, тут, як вядома, працавалі актывісты кансерватыўнай хрысціянскай партыі, іншыя, так сказать, грамадскія актывісты. Вось сам гэты мемарыял, ён, у прынцыпе, мае ўжо такую завершанасць. Так, ён мае завершанасць і робіць вельмі моцнае ўражанне. Гэта сапраўды это святое месца, это сакральнае месца для Беларусі. Я просто прыгадаем, што менавіта з Курапатаў, з публікацыі артыкула Пазняка і Шмыгалёва «Курапаты. Дарога смерці», прадмову, да якой напісаў Васіль Быкаў да гэтай публікацыі, фактычна пачалося беларускае адраджэнне, новы яго этап. Быў потым утвораны Народны фронт, была пастаўленая теза аб незалежнасці, была здабытая незалежнасць. Зараз мы падыходзім, дарэчы, да крыжа пакутаў, які першым быў пастаўлены тут у Курапатах, і з яго пачалося усталяванне тут крыжоў, а цяпер тут крыжоў, вось паводле актывістаў КХП БНФ, больш за 1000. І вот тыя ўражанні, пра якія Сергей падзяліўся, яны ўзнікаюць ад гэтых крыжоў, і таксама ад вялікіх крыжоў, якія былі усталяваны тут цягам этого лета, бо калі пачалася вот эта пратэсная акцыя супраць рэстарацыі «Поедем». Дарэчы, Сергей, вот вы расказалі пра свае ўражанні, што вы адчуваеце, да? Дрыжыкі ідуць. А што адчуваюць людзі, якія прыязджаюць у рэстарацыю? Вы там толькі што пабывалі. Чаму яны туды едуць? Ну, гэта ў іх трэба спытаць. Страшна тое, што, магчыма, многія з іх, ці хто туды едзе, можа быць, не ведаюць, што тут адбылося. Тады, конечно, это не іх віна, але вялікая заслуга тых хлопцаў і дзяўчат, якія там стаяць і інфармуюць пра тое, што тут адбылося. Мне нагаварылі, што многія проста потым разварочваюцца і едуць назад. Ну, само по сабе такое будаўніцтва, тут, конечно, это абсолютно просто недаравальна, это просто недапушчальна. Тут павінен быць, это святое место, тут павінна быць захавана так, як... Вы маеце на ўвазе рэстарацыю, так? Да, я маю на ўвазе гэтую рэстарацыю «Поедем, победим». Поедим. Ну, яны пакуль што думаюць, што яны пабедзяць, што яны перамогуць, як яны кажуць. Я думаю, што яны не перамогуць, таму што ў гістарычнай перспектыве, конечно, там нічога не будуць. Просто, вельмі непрыгожа гэта выглядае. Это, конечно, плевок нацыі. Добра, Сергей. Это плевок нацыі. І я скажу, што ў ніякай іншай, можа быць, в іншай краіне такое, напэўна, я не уяўляю сабе, каб у Тбілісі, каля Мтацмінды, там штосьці такое пабудавалі, гэта просто не дало. На вялікі жаль, это адбываецца вось чаму, таму што пры цяперашняй сітуацыі, цяперашняе кіраўніцтва цалкам замоўчвае тое, што было, тое адраджэнне, якое было ў 90-х гадах, тыя злачынствы камунізму, якія былі ў 37-41 годзе, і для людзей гэтага просто для многіх не існуе ад неведання, і робяцца вось такія рэчы. Добра, Сергей, дзякую вялікі. Нагадаю, гэта быў Сергей Навумчык, мой калега з Радыё Свабода, журналіст, актывіст партыі БНФ у 90-х годах, дэпутат Верховнага Савета 12-го склікання. Сергей толькі што сказаў, што некаторыя з наведнікаў рэстарацыі разварочваюцца і ўязджаюць. Ці сапраўды это так? Я пытаюся ў Дзяніса Урбановича, які вось з чэрвеня пікетуе, удзельнічае ў пікетах каля рэстарацыі. Што там адбываецца? Сапраўды мала наведнікаў, сапраўды некаторыя з іх разварочваюцца, з'язджаюць. Ці іх ужо больш і ўсё больш, вось кажуць, што нібыта ўжо па выходных нейкія сямейныя святы там ладзяцца. Ну, я хочу сказать, по будням дням наведальнікаў няма. Толькі прывозяць, тавары розныя. Вось, по выходным дням, конечно, ситуация трохи зусім іншая. Яны пачалі зараз гэтая кухня, то грузінская у них, то украінская, беларуская. Такі кампаніі па прыцягванню наведвальнікаў. Да, і справа ў тым, што туды прыязджаюць толькі тыя людзі, якія прыязджаюць, па-першае, яны прыязджалі кожныя выходныя, вось, калі ў них там нейкая там кухня, прыязджаюць в основном тыя ж самыя людзі. Свой актыў у них такі нейкі ёсць?
Вось, і да, у іх ёсць нейкі актыў. Кожны свайго знаёмага запрашвае, Ахоўнік там запрасіла Дубкова, там і Каспаровіч Лісатовіч. Кова это директорка Да, ресторана. директорка. Ось, і яны запрашивают, бо вось колькі я там наблюдаю, стаю, я кожную суботу там знахожуся, кожную нядзелю. Ось, і ту базу, якую мы вядзем па тым машинам, якія прыязджаюць па нумарам, усе тыя ж самыя. Добре, Усе Денис, те ж дякую самые. великим. Я ведаю, что вы тут назираете вось за этим месцем будовлі. Так, расскажите, ці ёсць у вас нейкія, як у назіральніка, заўвагі, нараканні на будаўнікоў? Ну, нараканняў няма, конечно, як свінні разварацілі, ўсё трэба было б трохі акуратней. Самае галоўнае учора было, што вось дзе пракладвалі дрэнаж, там патрэбна было не запускаць тэхніку, як казаў Павел Севярынец. Трэба было капаць уручную. Это пачыналася ў панядзелак яшчэ. Панядзелак, но учора мы там заканчивали сваімі сіламі, бо, па-першае, там маглі быць якісь парэшткі, ўсё, а яны пагналі тэхніку. І мы учора капалі лапатамі, дзёрн сняла тэхніка, акуратна знялі, і астатняе мы рабілі ўжо ўручную. Вось, як бы там справа рашана, там усё добра. Тут, ну што тут, как бы то таксама заўваг ніякіх няма. Ну, самае галоўнае, што гэта будаўніцтва, якое зараз здесь ідзе, не супынілася. Я вельмі баюсь, што сёння-заўтра яны папрацуюць, а паслязаўтра скажуць, Ну, Я вось на чую, версии нам доброе. сказали, что их задача закончить пляцоўку под мемориальный этот знак до конца кастрычніка. И сегодня Олесь Чахольский мне таксама казаў, что по ягоных звестках недзе до 15 листопада задача не просто уже закончить працу, а усталяваць помнік. Добрый, Денис, дякую вам великий. Это был Денис Иванович. дякую. Поставить уже сам помник. Так, казаў Олесь Чахольский. Я просто думаю, што як любы, хто пабыў у будаўнічых атрадах у студэнцкія гады і ведае, што такое будаўніцтва, ён разумее, што пад нейкі аб'ект, які важыць больш, чым, прабачце, там партфель, трэба зрабіць добрую апалубку. Ёсць пэўны час застывання бетона. Гэта не тыдзень і не 2 тыдня. Пажадана, каб гэта быў, можа быць, месяц. Сергей, то, что я пачуў, дзякую вам за ўвагу. Магчыма, вы маеце рацыю, но то, што я пачуў, сказаў нам Сергей, кіраўнік арганізацыі, якая там вядзе працы, бетонныя канструкцыі будуць прывезеныя. Собранные, да. Их задача подрихтовать эту пляцоўку. Яны будут усталяваныя бетонные конструкции уже готовые, видать, там какие-то неким чином замонтажированы. Тому, видать, вот это дозволяет как-то сократить этот термин. Але совершенно вельмі добре вы кажете, что ничего мы можем только гадать. Пакуль вот ничего нам не кажет, что докладно, я паспрабаваў звярнуцца до майстра, які вось кіруе працамі тут на этой дорозе, что спытаў я у яго, будет тут брукаванка, ці плитка, якая это будет дорога, ці асфальт. Ну, человек ничего не сказал. Человек ничего не сказал и вельмі мало знае про это Олесь Чахольский, но по его звестках тое, что тут будзе, гэта брукаванка, абцясаная брукаванка, то есть булыжнік натуральны, які будзе усталёўвацца сюды, в эту дорогу. Вот мы бачым, что робится такая драўляная опалубка, это не опалубка, а бордюр такие с дрэва, с дошек, и этой дошки пропитываются, то бок хутчэй за все это такі застанецца, такі натуральны гістарычны варыянт абраны, і будзе, видать, жвірам как крыху засыпаться, а потом на его усталёвываться вот эта брусчатка, брукаванка. Мяркуючы потому, что зроблена вось за 2 дні, я тут был у панядзелак, калі толькі пачыналіся тут працы, то яны довольно паспяхова працягваюцца. Ужо тут вот працуе тэхніка падвозіць зямлю. Дорога эта вядзе туды амаль до лавы Клінтона уже дошла, вот эта вот выкопанная частка. Чамусьці на самой Голгофе пакуль не выкопали траншею такую. Олесь Чахольский на это пытанне адказу не ведае. У майстра мне таксама не удалося даведацца гэта. Ну, будем верить, что это, кстати, протягнется и туды, бо не может там закончиться. Хотя по звестках там нібыта может быть некая лестница, приступочки, как подниматься на Голгофу. Вот одна из проблем в этой всей будовлі, я еще раз подкреслю, что громадскость не ведае докладного проекту, и потом нешта дазнае, калі ўжо пачынаюцца працы, як это было ў панядзелак, і тады, дарэчы, вот Павел Севярынец у каментарах для Радыё Свабода якраз і выказваўся про тое, што ні грамадскасць нічога не ведае, і мы пратэстуем супраць пэўных рэчаў, з намі нават пагаджаюцца, як пагадзіліся, што нельга тэхніка працаваць вот там на выкопванні той траншеі.
Ось. Ну, знаходиться нейкі кампраміс. Актывісты прыходзілі самі учора, вот там выкопывалі частку этой траншеі, каб не пусціць туды тэхніку. Вось. Ну, магчыма, всплывуць яшчэ нейкія такія вот падводныя камяні на этой будоўлі, на якую будзе рэагаваць грамадскасць, і менавіта таму Дзяніс Урбанович пільнуе на гэтым месцы, а Ганна Шапуцька там на Галгофе таксама пільнуе за працамі будаўнічымі, якія тут вядуцца. Ну, на этом, видать, мы будем заканчивать наш репортаж. Это была Радио Свобода, Олег Груздилович. Мы вели репортаж з Курапатаў, дзе пачаліся працы па добраўпарадкаванні тэрыторыі і па усталяванні мемарыяльнага знаку на так званай Галгофе, на ўзвышшы у Курапатскім урочышчы. С нами, нагадаю, был Сергей Наумчик, наш коллега с Радио Свобода, активисты Дзяніс Урбанович и Ганна Шапуцька. До побачення, мы працягваем пільнаваць за ситуацию в Курапатах и весці адсюль репортажи.